Аб'ектыў Віталь Бабін, вітаю, галоўныя навіны гэтай пятніцы падсумоўваем разам. Шансон круглы дзень. Сям'я Лукашэнкі запускае сваю радыёстанцыю. Семья Дмитрия Лукашенко, в первую очередь Анна Лукашенко, его жена, сейчас активно занялись, так сказать, шоу-бизнесом. Ці могуць сілавікі дыстанцыйна дазнацца пра забароненыя тэлеграм-каналы, на якія вы падпісаліся? Правоохранительные службы делают дубликат сим-карты и просто подключаются к тем пользователям, у которых нет двухфакторной аутентификации. Шматмільённыя страты «Газпрому». Ці могуць гэтыя наступствы закрануць Беларусь? «Газпром» просто отказался поставлять газ в Европу в надежде на то, что в Европе будет плохо. У Беларусі з'явіцца новае радыё «Шансон». Яно будзе працаваць 24 гадзіны на сотні, а валодаць ім будзе сярод іншага нявестка Александра Лукашэнкі. Да такой высновы прыйшлі расследавальнікі праекту бюро «Медыа». Вітаў Ціўчык працягне тэму. Народны супергіт. Так дзяржаўнае беларускае радыё назвала песню пра ўзурпатара на словы Ганны Сялук, насамрэч Ганны Лукашэнкі, нявесткі дыктатара, жонкі Дмітрая Лукашэнкі. Цяпер яна стаіць за адкрыццём радыё, якое ад верасня будзе весці трансляцыю цэлыя сотні, радыё «Шансон». Недавно закрылась самая старейшая радиостанция Беларуси частная, это радио BA. И тут на ее место, в каком-то смысле, приходят 3 новые, и которые все связаны с семьей Лукашенко. Апроч радыё «Шансон» нядаўна адкрылі яшчэ 2 радыёстанцыі – Супер-ФМ і Душэўнае радыё. Усім гэтым займаецца музычная частата. Фірма гэтая на 21% належыць канцэртнай зале «Менск», чытай кіраўніцтву справамі Лукашэнкі, на 30% дзяржаўнаму дому прэсы і на 49% музычнай медыякампаніі, намесніцай дырэктара якой выступае Таццяна Кулакова, сястра Ганны Лукашэнкі. Вось што яна казала летась. Хацелася б, каб нашыя беларусы пачалі любіць сваё, айчыннае. Лепей зрабіць акцэнт на некалькіх выканаўцах і метадычна іх развіваць. На справе рэжым яшчэ мацней заціснуў музычную сферу, і калі чорныя спісы існавалі і раней, то цяпер ёсць новыя спісы, чые спевы можна дапускаць у эфір. Зараз для такого трек музыкі загучаў, ён павінен быць зарэгістраваны ў адпаведнай музычнай базе, у адпаведным спісе, які дазволены кіраўніцтвам краіны. У кіраўніцтве музычнай медыякампаніі не толькі сястра Ганны Лукашэнкі. Галоўны ўладальнік фірмы – юрыдычная асоба ANSL Production, абрэвіатура, якая нагадвае расійскія ініцыялы Анны Сергеевны Лукашенко. Звяртаю ўвагу бюро «Медыа». Когда автор пишет какие-то строки от души, наверное, он никогда не думает о наградах. Музычную сферу просто аддалі на водкуп нявестцы Лукашэнкі, гаворыць следчы журналіст Алексей Карпека. Апроч адкрыцця радыё, музычная медыякампанія выконвае заданні, за якія плоцяць з нашых падаткаў. Апошні прыклад – музычнае суправаджэнне гэтак званых выбараў. На 264 тысячи рублей проведение концертной программы творческих коллективов и исполнителей в рамках завершающего этапа культурно-патриотической акции «Мы вместе, нас миллионы» на избирательных участках в Минске 25 февраля 2024 года. Агулам нявестка ўзурпатара напісала ўжо больш за 100 песен, сярод іх пахвала не толькі цесцю, але і сілавым органам. Каждый день мы в строю за людей, за семью, безопасность столичных улиц. Зусім нядаўна Ганна Лукашенко зрабілася лаўрэаткаю расійскай прэміі «Шансон года», якую ўручае кампанія расійскага алігарха Михаила Гуцырыева, сябра Лукашэнкі. Миша, больше ничего не надо. Приедешь, поговорим потом. Ёсць людзі, якім падабаецца шансон, а таму новае радыё можа знайсці свой водгалас, і не ўсе слухачы пабачаць палітычны падтэкст, кажа музычная журналістка Марына Савіцкая. Але будуць і іншыя рэакцыі. Я думаю, что з'яўленне такой радыёстанцыі зможа ў чарговы раз стаць раздражняльным крокам для тых, хто жыве ў Беларусі і разважае.
Паводле расследавання бюро медыа, летась выручка музычнай медыакампаніі склала больш за 2 мільёны еўраў, а чысты прыбытак дасягнуў 450 тысячаў еўраў. Віталд Сіўчык, Белсат. І новая тэндэнцыя ў змаганні рэжыму Лукашэнкі з іншадумцамі. Як стала вядома Белсату, грамадзяніна выклікаюць у міліцыю, спраўджваюць ягоныя нумары тэлефона і пашпарта, пасля называюць экстрэмісцкія падпіскі ў ягоным тэлеграме і патрабуюць тэлефон. І такіх падпісак у чалавека менавіта столькі, колькі называюць карнікі. Падрабязней Марына Яновіч. У Міністэрстве ўнутраных справаў вынаходзяць новыя спосабы атрымаць інфармацыю з гаджэтаў беларусаў. Белсату стала вядома прынамсі пра 2 выпадкі, калі грамадзянаў пачалі пераследаваць за непажаданыя падпіскі яшчэ да таго, як міліцыянты пабачылі іх у тэлефоне. Паводле экспертаў лічбавай бяспецы Мікалая Квантальяні, гэта можа адбыцца праз наступную схему. Падчас праходжання беларускай мяжы службовец можа запатрабаваць тэлефон, скапіяваць усе звесткі і даслаць іх сілавікам, або падключыць дадатковую тэлеграм-сесію. Нужен какой-то физический доступ к устройству, чтобы либо скопировать все данные, либо, соответственно, подключить несанкционированную сессию. И третий вариант, который можно рассматривать, это сейчас очень популярно, когда правоохранительные службы делают дубликат сим-карты и просто подключаются к тем пользователям, у которых нет двухфакторной аутентификации. Часам карыстальнік сам дае сілавікам магчымасць аддаленага доступу. Дастаткова, як кажуць, націснуць не на тую кнопачку, дазволіць штось незразумелае ў тэлефоне, даць згоду на штось неправеранае або выпадкова падчапіць вірус-шпіён. Паводле кіберпартызанаў такую схему могуць ажыццявіць праз рассылку СМС-паведамленняў з сумнеўнымі спасылкамі. Але часцей за ўсё сілавікі папросту падключаюцца да сім-карты карыстальніка, даведваюцца ў тэлеграме нумар ID і праглядаюць усе падключэнні, усе каментары гэтай асобы. Варта зрабіць пэўныя захады. Ёсць у Украіны для жыцця такі інструмент, дапамога такая, яны дапамагаюць людзям наладкаваць тэлефон, так, наладкаваць тэлеграм і так далее. Ёсць таксама кібербабры, тэлеграм-канал, яны таксама выкарыстоўваюць розныя інструкцыі, прапануюць людзям, каб яны азнаёміліся і зрабілі пэўныя налады. Марына Касінерва таксама нагадала пра вельмі карысную функцыю ў тэлеграме выдалення інфармацыі праз дзень. Адмыслоўцы у кібербяспецы раяць паставіць надзейны пароль. У ім не павінна быць імя і даты нараджэння ўладальніка або іншых камбінацыяў, якія лёгка падабраць. Важна, каб пароль складаўся прынамсі з 10 сімвалаў рознага рэгістру з лічбамі і знакамі. Воблачны пароль лепей не трымаць у памяці, каб не выдаць на допыце. Яго трэба захоўваць у надзейным месцы, напрыклад, у менеджеры пароляў. А яшчэ можна зрабіць сабе віртуальную сім-карту. Очень много сервисов, которые позволяют получать смс-ки в онлайне. То есть ты просто выбираешь любой случайный номер и говоришь, вот я на этот номер хочу зарегистрировать Telegram, включаешь двухфакторную аутентификацию, и пока только ты знаешь пароль, никто не сможет подключиться. У адным толькі Менску пракуратура за апошнія 16 месяцаў знайшла больш за 180 так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. Раённыя суды сталіцы задаволілі больш за 160 гэткіх пракурорскіх пазоваў. Ідзецца пра 104 тэлеграм-каналы або чат-боты, 25 акаунтаў у Тыктоку, 13 у Экс, былы Твіттер, 24 акаунты і суполкі ў Фейсбуку, 1 акаунт у Аднакласніках, 26 каналаў на Ютьюбе, 20 інтэрнэт-сайтаў, 17 сторонок у Інстаграме, 10 сторонок у ВКонтакте, 11 кніг да іншых крыніцаў інфармацыі, а таксама лагатыпы, малюнкі і гэтак далей. Так што кожны раз, калі сілавік зробіць правяранне вашага гаджета, неабходна праверыць спісы сеансаў, ботаў кантактаў, дыялогаў, падпісак, пошукавых запытаў, а таксама чорны спіс. Не абавязкова мець нават апазіцыйныя погляды, там, чытаць кагосьці, рабіць штосьці сапраўды. І мы гэта разумеем, як праваабаронцы, якія рэгіструюць вось гэтае парушэнне і адміністрацыйнае, і крымінальнае. Мы бачым, што вельмі шмат трапляецца людзей, якія, агулам не былі ні ў якіх, ні ў партыях, ні на вуліцах, нідзе. Згодна з такой логікаю, фактычна кожны жыхар Беларусі у небяспецы, як патэнцыйны экстрэміст. Марына Яновіч, Белсат. Супраць Дмітра Дашкевіча распачалі новую крымінальную справу, паведаміла ягоная жонка ў Фейсбуку. Ён меўся выйсці на волю праз 2 месяцы, а вось палітзняволеная Паліна Шарэнда-Панасюк можа выйсці з калоніі ўжо 21 траўня. Паводле ініцыятывы дапамогі палітвязням дысідэнт BY, за ёй з 2 траўня ў калоніі усталяваны прэвентыўны нагляд.
Расійскую актывістку маці і дваіх дзяцей затрымалі ў студзені 21 года і абвінавацілі нібыта ў знявазе Лукашэнкі і гвалце ў дачыненні міліцыянта. Паліну прыгаварылі да 2 гадоў пазбаўлення волі, ды атапавалі ў жаночую калонію нумар 4 ў Гомлі. Шэранда Панасюк павінна была выйсці на волю яшчэ ў 22 годзе, але нібыта за злоснае непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі папраўчай установы ёй двойчы накідвалі год пазбаўлення волі. Потым яе перавялі ў папраўчую калонію нумар 24 ў Зарэччы. Паводле праваабаронцаў, Паліна Шэранда Панасюк за кратамі падлягала моцнаму псіхалагічнаму ціску і спагнанням. Напрыканцы сакавіка прапагандысты паказалі на тэлебачанні інтэрв'ю з Палінай. У ім яна паведаміла, што напісала прашэнне аб памілаванні і спадзяецца на станоўчы вынік. Еўрапейскі парламент і беларускія дэмакратычныя сілы падпісалі на Мальце пагадненне наконт супрацы. Свае подпісы пад лістом наконт намераў умацаваць адносіны паміж еўрапейскім парламентам, дэмакратычнымі сіламі і грамадзянскай супольнасцю Беларусі паставілі абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская і старшыня еўрапейскага парламенту Роберта Мецаля. Гэтая дамова дэманструе нашу рашучасць і сур'ёзнасць нашых намераў на шляху да еўрапейскай інтэграцыі. Наша задача вызваліць Беларусь ад тыраніі і вярнуць яе ў еўрапейскую сям'ю народаў, куды мы гістарычна належым. Мы будзем працаваць разам з еўрапейскім парламентам дзеля вызвалення палітвязняў, прыцягнення рэжыму да адказнасці, дапамогі незалежным медыям і грамадзянскай супольнасці. У дакуменце зазначаецца, што аб'яднаны пераходны кабінет і каардынацыйная рада мусяць разглядацца міжнароднай супольнасцю як прадстаўнікі народу Беларусі. У ім дэкларуецца падтрыманне дзейнасці асноўных палітычных структураў дэмакратычнага руху Беларусі ў напрамку еўрапейскага выбару. Раней былі дасягнутыя дамоўленасці наконт супрацы дэмакратычных сілаў Беларусі з Радаю Еўропы. Святлана Ціханаўская перадала просьбу, каб Мальта падчас свайго старшынявання ў АБСЕ падтрымала пытанне Беларусі. Беларуская лідарка ўпершыню наведала Мальту, ейны працоўны візіт адбываўся на запрашэнне Іена Борджа, міністра замежных спраў гэтай краіны. Падчас візіту Ціханаўская сустрэлася таксама з прэзідэнткаю Мальты Мір'ям Спітэры де Боно і спікерам парламенту Анджело Фаруджа. Да іншых тэмаў зніжэння капіталізацыі і вялізныя фінансавыя страты расійская энергетычная кампанія «Газпром» адсправаздачылася, што згубіла летась больш за 7 мільярдаў долараў. Пра імаверныя прычыны і тое, як гэта можа адбіцца на цане газу для беларускіх спажыўцоў Ян Федарович. Мары не здзяйсняюцца. Расійская кампанія «Газпром» зафіксавала па выніках 2023 года страты памерам больш чым 7 мільярдаў долараў. Гэта здарылася ўпершыню за апошнія 25 гадоў. «Газпром» просто отказался поставлять газ в Европу в надежде на то, что в Европе будет плохо. Это было чисто российское решение, чисто политическое. Оно привело к тому, что «Газпром» перестал получать деньги за этот газ. Разлік быў у тым ліку на тое, што ўзімку Еўропа будзе замярзаць і пойдзе на палітычныя саступкі Крамлю. Аднак такі падыход не спрацаваў. Больш за тое, ад 2021 года краіны ЕЗ паслядоўна зніжаюць спажыванне расійскага газу. Цяпер Еўразвяз мае планы да 2027 года увогуле адмовіцца ад расійскага газу. Проблема «Газпрома» заключается в том, что у «Газпрома» нет мощностей по сжижению, очень мало их, и он не может перекидывать поэтому газ на другие рынки. Поэтому замещение не произошло. В отличие от нефти, где замещение оказалось возможным, то для «Газпрома» это оказалось невозможно, и он начал нести огромные убытки. «Газпром» апынуўся ў новай рэальнасці, дзе вымушаны фіксаваць страты. Ці адаб'ецца гэта на кошце газу для звычайных спажыўцоў, напрыклад, у Беларусі? Ёсць абмежаванне па плацежаздольнасці і беларускіх спажыўцоў, і расійскіх таксама. І тут гэта сацыяльны аспект ёсць. Не буду рызыкаваць тым, каб выклікаць дадатковую сацыяльную напружанасць у сувязі з цэнамі на газ у тым ліку, але, канечне, зніжэнне, прынамсі, цэнаў дакладна чакаць не варта.
Да таго ж у Беларусі раней анансавалі супольныя праекты з «Газпромам». Летась Міністэрства энергетыкі паведамляла пра магчымасць пабудаваць завод для вытворчасці звадкаванага прыроднага газу. Сёлета «Газпром Трансгаз Беларусь» і «Газпром Газаматорнае паліва» выказалі намер стварыць сумеснае прадпрыемства. Роля Беларусі гістарычна была як транзітнага калідору расійскага газу на захад. Зараз яна з гэтага транзітнага калідора ператворылася ў тупік. І тое, што ў Беларусі будзе ажыццяўляцца, гэта будуць хутчэй праекты, якія скіраваныя на беларускі спажывецкі рынок, на расійскі рынок. І тут, канешне, вялікае пытанне, ці гэтыя праекты будуць надалей жыццяздольнымі. У 2008 годзе кіраўнік «Газпрому» Алексей Миллер дзяліўся дзёрзкімі планамі. Маўляў, праз 7-8 гадоў ягоная энергетычная кампанія дасягне капіталізацыі ў $1 трыльён. Планы ў жыццё так і не ўвасобіліся. Цяпер жа капіталізацыя «Газпрому» ацэньваецца прыблізна на $40 мільярдаў. Ян Федарович, Белсат. Лукашенко загадаў сеяць дзень і ноч, аграрыі выконваюць. Гэтак на Градзеншчыне пасеўную кампанію літаральна ладзяць у цёмны час пры святле пражэктараў. Гэтае відэа апублікаваў праўладны тэлеграм-канал «Пул-4 рэгіён». На ім прадпрыемства прадэманстравала пасяўное на палях вытворчага кааператыву імя «Крамко», што ў аграгарадку Квасоўка. Што праўда, праз некалькі гадзінаў відэа з інтэрнэту выдалілі. Напярэдадні ж 30 красавіка падчас паездкі ў Магілёўскую вобласць Лукашенко загадаў, цытата, «Да 9 траўня мы павінны пасеяць усё. І кукурузу у тым ліку, таму трэба працаваць дзень і ноч». Больш за 40 тысяч сталічных школьнікаў апрануць аднолькава. Для гэтай мэты Беллегпрам распрацаваў уніфікаваную школьную форму. І нават эмблемы на адзенні будуць аднатыпныя з чырвона-зялёнай сімволікай. Гэта, на думку чыноўнікаў, дапаможа дзецям адчуць прыналежнасць да сваёй дзяржавы. Падрабязней Наста Печанькова. Не надо загонять детей в какое-то узкое пространство. Это разнообразие должно быть достаточным. Обещаю этим заняться. Паабяцаў адно, а зрабіў па-іншаму. Адзіную школьную форму ў хуткім часе пачнуць прадаваць у сталічным ЦУМе. 15 эксперыментальных камплектаў стварылі на айчынным Беллегпраме. Пакуль уніфікаваныя мадэлі ў цёмна-сінім колеры абавязковыя толькі для вучняў 20 мінскіх школаў. Пры гэтым чыноўнікі адзначаюць, з часам эксперымент закране ўсе адукацыйныя установы Беларусі. Унификация вот этой вот формы, она как бы заранее определяет вот эту вот норму, которой должны придерживаться все. Это типичный такой символизм и атрибут лагерной педагогікі. Чыноўнікі называюць калекцыю для вучняў мінімалістычнай і капсульнай. Маўляў, усе рэчы ў ёй стандартныя і добра камплектуюцца паміж сабой. Паводле Беллегпраму пры стварэнні мадэлі улічваліся жаданні падлеткаў. Гэтак у асноўнай сетцы з'явіўся бомбер, які нібыта карыстаецца асаблівай папулярнасцю ў моладзі. Мы не можем назвать эту форму ни удобной, ни интересной, ни стильной. Если бы Беллегпром действительно прислушивался к тому, что хотят дети, у нас бы школьной формы не было бы как таковой. Ну, либо это было что-то такое в стиле smart casual, с джинсами, с какими-то прикольными оверсайзными футболками, что-нибудь, в чем удобно. А што з цэнамі? Паводле чыноўнікаў камплект для хлопчыка з камізэлькі і нагавіцаў абыдзецца прыкладна ў 100 рублёў. А вось калі замест камізэлькі абраць пінжак ці бомбер, заплаціць прыйдзецца ўдвая болей. Танней каштуюць мадэлі для дзяўчат. 85 рублёў трыкатажная камізэлька і спадніца. Больш уцеплены варыянт з бомберам да 150 рублёў. З улікам медыяннага заробку, які ў Беларусі складае амаль 1500 беларускіх рублёў ці $463, на школьную форму бацькі выдаткуюць больш за 13% свайго месячнага бюджэту. І гэта без уліку заплечніку, абутку ды іншых аксессуараў. Форма всегда была дорогой, да, и это была основная затратная часть для родителей. А разница будет состоять только в том, что теперь родители не будут выбирать форму, да, они будут выбирать то, что им как бы вот только предложено, то есть узкий спектр. Узамен на права выбору бацькам абяцаюць добрую якасць матэрыялаў. Маўляў, вырабы з беларускай сыравіны хутчэй састарэюць маральна, чым фізічна зносяцца.
Усе тканіны прайшлі выпрабаванні ў акрэдытаваных спецыяльных лабараторыях, правяраліся на гіграскапічнасць, паветрапранікальнасць, наяўнасць пілінгу, аднаўленне формы пасля шматразовых пранняў і гэтак далей. Усё гэта выпрабоўвалася, рабіліся карэктаванні, і ў выніку атрымалася тканіна адпаведная усім патрабаванням тэхнічнага задання, што выстаўляецца для дзіцячага адзення. Паводле чыноўніцы, адзіная праблема, якая можа напаткаць уладальнікаў школьнай формы, гэта ўтварэнне бобачак. Але гэта, цытата, лёгка вырашаецца з дапамогай спецыяльнай машынкі. Нязначнасць гэтай праблемы пацвярджае і наша экспертка. Это абсолютно нормальная ситуация, никакая одежда не вечная, особенно если в ней есть примеси натуральные. Натуральная ткань действительно иногда скатывается. Паступова надзяваюць уніформу і настаўнікі. Ужо цяпер адзінага стылю прытрымліваюцца педагогі Менскага раёну. У прыватнасці ў Заслаўлі, Сеніцы і Калодзішчах. Самі настаўнікі ў інтэрв'ю прапагандыстам прызналі гэты эксперымент паспяховым. Маўляў, дрэс-код добра паўплываў на дысцыпліну і развіццё дзяцей. Наста Печанькова, Белсат. Сегодня отзначается Сусветны дзень свободы медыа. Ситуация ж со свободой слова в Беларуси за год только погоршилася. Про гэта сведчаць дадзеныя рэйтынгу, які штогод складае арганізацыя рэпарцёраў без межаў. У гэтым індексе Беларусь опусцілася на чарговыя 10 пазіцыяў і заняла 167 радок. Чаму беларускае медыаполе сталася літаральна выпаленымі, ці ёсць яшчэ куды падаць, разбіраўся Алесь Яшченко. Журналіст. Атрымоўваць, захоўваць і распаўсюджваць інфармацыю. Права на гэта грамадзянам Беларусі гарантуе 34-й артыкул Канстытуцыі. Ці працуе гэта на практыцы? Нас, журналістаў, затрымліваюць, не даюць магчымасці выконваць свае прафесійныя абавязкі. Так праца незалежных журналістаў выглядала ў адносна спакойныя часы. Работнікаў Белсату затрымлівалі і судзілі за здымкі без акрэдытацыі, якую, у сваю чаргу, не давала Міністэрства замежных справаў. Пасля ж 2020-го незалежныя медыі зрабілі экстрэмісцкімі фармаваннямі, а інфармацыйнае поле зачысцілі цалкам. Паводле Беларускай асацыяцыі журналістаў цяпер за кратамі 35 працаўнікоў медыяў. У зняволенні яны за тое, што выконвалі сваю працу. Сярод іх значная частка журналістаў тэлеканалу Белсат. Это люди, которые сидят за то, что рассказывали правду, показывали правду, допомагали, рассказывали про злочинство, про коррупцию, про пандемию, про все, что заўгодна. Это тыя журналисты, которые працавалі на тое, каб наше грамадства жыло нормальным, здаровым жыццём. І гэта просто, маральны абавязак журналістаў так працаваць. У Сусветны дзень свабоды прэсы арганізацыя «Рэпарцёры без межаў» складае адмысловы індекс. У ім 180 краінаў. Чым вышэй у рэйтынгу дзяржава, тым свабода медыяў мацнейшая. Беларусь за год пагоршыла сваё становішча на 10 пунктаў і апусцілася на 167 радок. Побач такія краіны, як Бангладеш, Саудаўская Аравія, Куба ды Ірак. Калі ж глядзець на нашых суседзяў, то ўсе яны, апроч Расіі, займаюць значна вышэйшыя за Беларусь месцы. Мы не можам паспрыяць іх вызваленню, на жаль, але хаця б узгадваць пра тое, што адбываецца, мы абавязаны асабіста ў гэты дзень. Сусветны дзень свабоды прэсы адзначаюць з ініцыятывы Генеральнай асамблеі ААН. З гэтай нагоды журналісты сабраліся ў Вільні, каб узгадаць зняволеных калегаў. Сёння я з партрэтам Семчанкі знаходзіўся, з Зміцера Семчанкі, яго асабіста ведала, мы разам працавалі, і гэта той выпадак, калі дзяржаўны журналіст, які працаваў на дзяржаўным тэлебачанні, прычым працаваў асабіста з Лукашэнкам, быў кіраўніком яго журналісцкага пула. Ён у 2020 годзе перайшоў на бок добра. Для мяне это вельмі важна, вельмі прыемна, што я магу, напрыклад, згадаць пра свайго сябра Ігора Карнея, які зараз за кратамі. Вось, я выйшаў на волю, а ён пасля мяне аказаўся там за кратамі. Паводле старшыні Саюза журналістаў Літвы, каб паспрыяць вызваленню беларускіх журналістаў, мала заяваў і дэкларацыяў. Патрэбны канкрэтны ціск палітычных лідараў на рэжым. Апроч таго, судьи, которые посылают журналистов в тюрьму, это прокуроры, это расследователи, всякие следователи. То есть все люди, которые преследуют журналистов, должны в конечном итоге получить правосудие и, наверное, вот в таких же тюрьмах отбыть уже свой срок. Што ж да зняволеных журналістаў, іхныя партрэты сёння вынеслі з брамы колішняй лукішскай турмы ў Вільні, як сімвал свабоды і надзеі на хуткае вызваленне з турмаў у сённяшняй Беларусі. Трымайся, правды, трымайся разам! Алесь Яшченко, Белсат.
Да навінаў спорту. Арына Сабаленко прабілася ў фінал турніру жаночай тэніснай асацыяцыі ў Мадрыдзе. У адной і другой спаборніцтваў прызавы фонд, які складае 7 мільёнаў 700 тысяч еўро. Беларуска не без цяжкасцяў, але здолела даціснуць Алену Рыбакіну з Казахстану. Арына, другая ракетка свету, праваліла пачатак матчу. Першы сет прагуляла амаль падчыстую 1-6. Затым здолела сабрацца, перахапіла ініцыятыву і ўжо наступныя дзве партыі пакінула за сабою 7-5, 7-6. Матч працягваўся 2 гадзіны і 17 хвілінаў. Гэтую перамогу беларуска перапыніла 16-матчавую беспройгрышную серыю Алены Рыбакінай на грунтовых кортах. Заўтра за тытул пераможцы іспанскага турніру Сабаленко другі год запар згуляе з першую ракеткаю свету Ігаю Свёнтек з Польшчы. Летась Арына была мацнейшую за Свёнтек, а ў 2021 на мадрыдскіх кортах перамагла аўстралейку Эшлі Барці. Беларускі галпікер Антон Чычкана стаў уладальнікам Кубка Польшчы па футболе. Ён выступае за кракаўскі клуб «Вісла», які ў фінале турніру быў мацнейшы за каманду Поганьца Шчэціна 2-1. Антон стаў першым нашым суайчыннікам, хто заваяваў такі ганаровы трафей. Фінальная сустрэча праходзіла на стадыёне «Нарадовы» ў Варшаве і сабрала каля 50 тысяч гледачоў. Да 75-й хвіліны гледачы не бачылі галоў, пакуль лік не адкрыў клуб «Погань» з элітнага дывізіёну, аднак «Вісла», што выступае ў першай лізе, здолела адгуляцца на 9-й дададзенай хвіліне гульні. Менавіта беларускі брамнік са сваёй паловы поля аддаў перадгалявую перадачу. Гол, у якім паўдзельнічаў Чычкан, перавёў двубой у экстра-тайм, дзе «Вісла» даціснула апанента 2-1. Выгулены кубак дазволяць кракавякам згуляць на лета ў другім паводле значнасці клубным турніры старога свету лізе Еўропы.